Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні палкавое БПЛА імя Мікіты Краўцова працягвала выконваць аэравыведку пазіцый ворага. Частка аэробатальёна «Волат» аказвалі агнявую падтрымку сумежнікам, другая частка рыхтуецца да выканання новай баявой задачы. Адзін ваяр атрымаў параненне. Зараз яго жыццю нічога не пагражае. На мінулым тыдні працягвалі працу мінамётныя і кулямётныя разлікі батальёна «Літвін». Таксама ваяры выконвалі выведку. Медрота аказвала падтрымку батальёну «Літвін» і палкавому БПЛА імя Мікіты Краўцова. Таксама праводзіла навучанне экіпажа на гусенічную тэхніку. Страт на мінулым тыдні няма. Таксама на мінулым тыдні полк Каліноўскага звярнуўся да еўрапарламентароў на канферэнцыі пад назвай «Бяспека Еўропы» праз 15 гадоў пасля расійскага ўварвання ў Грузію. Мы змагаемся за вашу і нашу свабоду. Мы лічым, што Беларусь – гэта частка цывілізаванага свету. Беларусь і беларусы – гэта неад'емная частка сям'і еўрапейскіх народаў. Спадзяемся, што гэта толькі пачатак нашай працы на гэтай пляцоўцы. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Украіне!